Я бачыў стэтэлас, які знаходзіцца пад вялікім вадаспадам і глядзеў на багну, дзе калісьці стаяў сарнат. Я быў у Траай, Ларнеку, Кадафероне, на звілістай рацэ Ай і доўга жыў у Латое, у краіне Ламар. Але хоць часам у мяне і былі слухачы, іх заўсёды было мала, і я ведаю, што сапраўднае паразуменне мяне чакае толькі ў Айры, горадзе мармуру і берылу, дзе мой бацька калісьці кіраваў як кароль. Таму мы будзем шукаць Айру, хоць варта наведаць далёкі і бласлаўлёны лютнямі Унай за карфійскімі ўзгоркамі, які, магчыма, ёсць Айра, хоць я так не думаю. Прыгажосць Айры пераўзыходзіць уяўленне,